Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаці і я, яго вядоўца Наста Печанькова. У Віцебску знайшлі целы двух міліцыянтаў з агнястрэльнымі раненнямі. Следчы камітэт заявіў, што яны загінулі праз неасцярожнае абыходжанне са зброі. Паводле МУЗ сілавікі загінулі пры выкананні службовых абавязкаў. Абодва былі участковыя інспектары. Праваабаронцы Віцебскай вясны сцвярджаюць, што міліцыянт выпадкова стрэліў у свайго калегу падчас чысткі зброі, а пазней застрэліўся сам. Маладзёнам было каля 20 гадоў. Следчы камітэт распачаў праверку па факце гібелі міліцыянтаў. Справа знаходзіцца пад асабістым кантролем міністра ўнутраных справаў Івана Кубракова. У Беларусі часова блакавалі YouTube і папулярныя месенджеры. У некаторых гарадах інтэрнэт цалкам адсутнічаў. Перабоі з інтэрнэтам пачаліся ўначы на 10 студзеня і працягваліся некалькі гадзінаў. Паводле каналу «Матолька памагі», акрамя праблемаў з Ютубам, быў абмежаваны доступ да Тэлеграму, Тыктоку, Інстаграму, Діскорд і іншых рэсурсаў. Пры гэтым праз VPN-сервісы працавалі карэктна. Напярэдадні Белтэлекам папярэдзіў сваіх абанентаў пра магчымы збой сеткі. 10 студзеня 2025 года з 12 ночы до 7:30 раніцы у сувязі з правядзеннем працаў на сетцы перадачы дадзеных РУП Белтэлекам магчымае абмежаванне доступу да паслуг сеткі перадачы дадзеных для абанентаў гораду Менску, Гомля і Гомельскай вобласці РУП Белтэлекам. Прыносім прабачэнні за часовыя нязручнасці. Апошні раз рэжым блакаваў інтэрнэт падчас навагодняга выступу дэмакратычнай лідаркі Святланы Ціханаўскай. Святлана Ціханаўская падчас візіту ў Польшу сустрэлася з прэзідэнтам краіны Анджэем Дудам. Палітыкі выступілі на штогадовым калядным прыёме для беларускай супольнасці ў Варшаве. Падчас прамовы прэзідэнт Польшы Анджэй Дуда пажадаў беларусам палітычных пераменаў і пракаментаваў так званыя прэзідэнцкія выбары, што маюць адбыцца напрыканцы студзеня ў нашай краіне. Я ведаю, што ў гэтым месяцы ў Беларусі адбудуцца так званыя выбары, якія, верагодна, не будуць мець нічога агульнага з дэмакратычнымі выбарамі. А гэта значыць, што нас чакае зноў тое, што мы ўжо назіралі, проста махлярства. Таксама прэзідэнт Польшы адзначыў узмацненне пераследу ў Беларусі, у тым ліку вырак 11 гадоў ксяндзу Генрыку Акалатовічу, а таксама абмеркаваў са Святланай Ціханаўскай сітуацыю з палітычнымі вязнямі, між іншага лёс Анджэя Пачобута. У Мінску пачалі судзіць грамадзяніна Японіі Наканісе Масатосе. Мужчыну пагражае да 7 гадоў калоніі паводле абвінавачвання ў агентурнай дзейнасці. Праваабаронцы прызналі японца палітвязнем. Працэс адбываецца ў закрытым рэжыме ў Мінскім гарадскім судзе. Справу разглядае суддзя Анжэла Костюкевіч. Масатосі выкладаў японскую мову ў Гомельскім дзяржаўным універсітэце імя Францыска Скарыны. Затрымалі выкладчыка летась у ліпені, аднак стала вядома пра гэта толькі ў верасні. Сюжэту на праўладным тэлебачанні. Тады прапагандысты сцвярджалі, што мужчына нібыта збіраў інфармацыю аб рэалізацыі кітайскай ініцыятывы «Адзін пояс, адзін шлях». Сітуацыя на беларуска-украінскай мяжы і здымаў вайсковую інфраструктуру. Брэнд спартовага адзення «Каламбія» сыходзіць з Беларусі. Усе 3 крамы, што месцяцца ў гандлёвых цэнтрах Мінску, закрыюцца ў бліжэйшы час, паведамляе выданне «Офіс Лайф». Цяпер у крамах брэнду ў гандлёвых цэнтрах «Скала», «Замак», «Грын-Сіці» праводзіцца распродаж. Адзенне і аксесуары прадаюць зніжкай да 40%. Праўда, распаўсюджваецца акцыя толькі на ўладальнікаў карткі лаяльнасці. Пры гэтым выданне адзначаем, што пасля закрыцця краму адзенне брэнду можна будзе набыць у іншых гандлёвых сетках, да прыкладу, у «Спортмайстры». У Гомлі мужчына напаў на інкасатару. Інцыдэнт трапіў на камеры відэаназірання гандлёвага цэнтру. На відэа бачна, як мужчына падыходзіць да аўтамабіля інкасатару і спрабуе адкрыць дзверы. Пасля няўдалой спробы зламыснік напаў на інкасатару і працаўнікоў гандлёвага комплексу, што выходзілі з будынку. У выніку зламысніка затрымаў экіпаж дэпартаменту аховы. Цяпер мужчына ў тэрытарыяльным аддзеле ўнутраных справаў. Праводзіцца праверка. На трасе ў Магілёўскай вобласці гарэў бензавоз. Пра здарэнне паведамляе Міністэрства надзвычайных сітуацыяў. Пажар адбыўся на трасе каля вёскі Забалоце Бабруйскага района. Як паведамляе МНС, узгаранне аператыўна ліквідавалі. У выніку інцыдэнту ніхто не пацярпеў. Цяпер ратаўнікі змываюць гаручае рэчыва з дарожнага пакрыцця. Прычыну здарэння высвятляюць. Ад сёння з кранаў сталічных жыхароў пачала цекчы чыстая артэзіянская вада. У мінскія кватэры яна будзе трапляць з падземных свідравінаў. У цырымоніі запуску вады на помпавай станцыі Шчомысліца удзельнічаў Лукашенка. Дыктатар назваў забеспячэнне мінчукоў пітной вадой подзвігам пакалення і заклікаў жыхароў сталіцы ашчадна ставіцца да гэтага рэсурсу. Мало кто, да вообще я не знаю таких государств, которые бы с заботой о людях вот подошли к этому вопросу. Мы ведь могли запросто обходиться тем, что есть. Мы берем чистую воду из-под Вилейки. Да, это десятки километров.
Да гэтага менчукі маскоўскага і фрунзенскага раёну сталіцы атрымлівалі ачышчаную ваду з вілейскага вадасховішча. З 2020 года яны неаднаразова скардзіліся на якасць вадкасці. Яна мела непрыемны пах і цёмны колер. Як выявілі пазней, праблема была звязаная з рамонтам на ўчастку водаправоду. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. А таксама чытаць Белсат у Тэлеграм. QR-код на вашых экранах. Усяго вам добрага і беражыце сябе.